Одна з галоўных падзей у студэнцкім жыцці Гомельскай вобласці, фестываль «Зімовая вясёлка» адбудзецца ўжо заўтра. Адна з яго частак – акцыя пад назвай «За справу». З дабрачыннай місіяй студэнты наведалі сацыяльныя ўстановы Гомеля і Мазыра. Юнакі і дзяўчаты з Беларускага гандлёва-эканамічнага ўніверсітэта спажывецкай кааперацыі прыехалі да выхаванцаў Гомельскага гарадскога сацыяльна-педагагічнага цэнтра. Студэнты разам з дзецьмі выраблялі навагоднія паштоўкі. Нашы студенты первого курса совместно с нашей первичной организацией объединились, решили именно посетить этот центр, потому что раньше здесь неоднократно бывали. Здесь очень такая приятная атмосфера, хорошие детки, поэтому наши студенты захотели именно посетить данный центр. Вот. Ну и собрали необходимые принадлежности, бумагу цветную, карандаши. Фінал фестывалю «Зімовая вясёлка» адбудзецца заўтра ў грамадска-культурным цэнтры. На ім вызначыцца самы творчы студэнцкі калектыў рэгіёна. Асобна адзначыць і самых яркіх удзельнікаў.